Амаль 6 гадоў Лукашенко трымаў за кратамі людзей, якіх выкарыстоўвае як жывы тавар у бартары з Вашынгтонам. І задаволены вынікамі. За вызваленне чарговых 250 палітвязняў ЗША знялі санкцыі з Белінвестбанку, Банку развіцця Беларусі, Міністэрства фінансаў і не толькі. ЗША таксама прынялі рашэнне, пра гэта абвешчана было прэзідэнту, што выводзяцца з усіх санкцыйных спісаў дзве ключавыя кампаніі – беларуская калійная кампанія і Беларусь Калій. Беларусы ў ЗША змогуць аплочваць закупы карткамі названых банкаў. Эканоміка ж рэжыму атрымае нашмат больш, хоць і не адразу, а праз год ці два. Тренд, які задаецца вось такой адменай санкцый, ён, мне здаецца, папросту відавочны. Таму што, перш за ўсё, это зняцце санкцый з інфраструктурных інстытуцыяў, это банк, фактычна дзяржаўны банк развіцця, які адказвае за макраэканамічную, так скажем, падтрымку эканомікі. І, зразумела, это Міністэрства фінансаў. Так проста з Міністэрства фінансаў санкцыі не здымаюцца. Па-другое, беларускі калій вяртаецца на сусветны рынак. За яго можна будзе афіцыйна атрымліваць долары праз SWIFT. Пасля падпісання ліцэнзіі Міністэрства фінансаў ЗША урадоўцы заявілі, што пры зручнай лагістыцы экспарт на традыцыйныя рынкі верне валютную выручку на даваенны ўзровень. Калі дадаць сюды прыбыткі з двух новых радовішчаў, атрымаем 3–3,5 мільярды долараў на год. І нарэшце Беларусь можа выйсці з дэфолту на асноўных рэйтынгавых агенцыях. Яны амерыканскія і ўплываюць на інвестыцыйны клімат Беларусі. Лагічным крокам у нейкай перспектыве, калі будуць ацэненыя, іншыя рызыкі могуць змяніцца і падыходы да вось гэтых рэйтынгаў. А там могуць Міністэрства фінансаў, з якога санкцыі гэтыя былі знятыя, таксама можа, так скажем, падсуеціцца і пад гэту марачку пачаць атрымоўваць і фінансаванне на рынках капіталу, якія звязаныя з далярам. Апроч паступовага вяртання даверу да беларускіх аблігацыяў у валюце зробіцца больш імаверным крэдытаванне ад Міжнароднага валютнага фонду і Сусветнага банку, лічыць фінансіст. Ёсць і чыстыя бізнес-прапановы Лукашэнкі, як, напрыклад, продаж петрыкаўскага горна-узбагачальнага камбінату. 3 миллиарда. Так это минимум. А еще правительство посчитает запасы, еще чего-то, это будет дороже. Руднік пакуль не набылі, транзіт пакуль не пайшоў. Бо дзеюць еўрапейскія санкцыі і нацыянальнае рашэнне Літвы не транспартаваць угнаенні з краіны, якая жорстка парушае правы чалавека. ЗША ж дамагаюцца зніжэння сусветных цэнаў на харчы. На Літву ціснуць наўпрост, а таксама праз ААН і Сусветную гандлёвую арганізацыю. Маўляў, блакаванне чыгункі для беларускага калію выклікае голад у бедных краінах. Атрымаўшы новыя магчымасці, Лукашенко робіць крок насустрач заходнім суседзям. Адпускае польскія і літоўскія грузавікі і прычэпы, што захрасалі ў Беларусі. И думаю, с понедельника мы процесс возврата этих фур начнем. Мэты беларускага дыктатара ідуць поруч з мэтамі Дональда Трампа – адкрыць транзіт. Россия поставляет газ, американцы контролюют транзит, европейские споживцы атрымліваюць газ, Злучаныя Штаты на гэтым зарабляюць. Фактычна зарабляюць з паветра толькі таму, што яны выкарысталі адпаведным чынам геапалітычную сітуацыю. Ну а чаму не зрабіць тое ж самае ў выпадку калійных угнаенняў? Нават гаворка не ідзе, каб яны пастаўляліся на амерыканскі рынок. Увогуле кантраляваць. Вашынгтон абяцае інвестыцыі ў літоўскую інфраструктуру, калі яна зноў стане акном для беларускага экспарту. Зацікаўлены ў гэтым і Кітай, як пакупнік беларускіх угнаенняў. І нават Расія, якая можа атрымаць транзітны калідор на захад, чакае крокаў ад Лукашэнкі заходняя суседка Польшча, праз якую з беларускага напрамку ідзе кітайскі транзіт. Пэўны крок ён быў зроблены, і журналістку Белсата ён выпусціў. Вось. Што тычыцца Анджэя Пачобута, гэта тое, што той чалавек, той козыр, напэўна, нават самы моцны, які ў яго ёсць, які ён будзе выкарыстоўваць менавіта ў гульне і ў супрацьстаянні, ў вырашэнні пытанняў, назовем гэта так, з Польшчай. Менск хоча адкрыцця мяжы, спынення фінансавання беларускіх незалежных медыяў і дэмакратычных сілаў. На дасягненне сваіх мэтаў пад парасонам ЗША беларускі узурпатар мае мала часу. Дональду осталось 2 года работать. Вот и весь вопрос.
Са зняцце санкцыяў з фінансавага і калійнага сектараў Лукашенка аддаў больш як 5000 палітвязняў. У наступным раўндзе перамоваў з Вашынгтонам на коне можа стаяць больш прыбытковы для рэжыму нафтавы пакет. За кратамі ж вызвалення чакаюць 1175 палітвязняў паводле цэнтру «Вясна». Ініцыятыва «Дысідэнт BY» ацэньвае іх лік у 1164 асобы. Юлія Цяльпук, Белсат. Ці задаволеныя вы офіс, ці задаволеныя, ці чаканні былі вашыя спраўджаны? Ну, безумоўна, бачыць на свабодзе нашых герояў, гераінь – это вялікая радасць, это вельмі такі эмацыйны момант. Гэта ўжо 6-я хваля вызваленняў. І я асабіста ад сябе скажу, што, канешне, кожны раз сустракаць нашых герояў, бачыць іх, шукаць магчымасці дапамагчы, таксама пры легалізацыі, пры ўсё іншай дапамогі, гэта вельмі эмацыйна і вельмі таксама важна, таму што ўсё адно мы бачым, што нягледзячы на кожнае вызваленне, яны заўжды адбываюцца з нейкімі складанасцямі, ці без пашпартоў людзей выкідаюць, ці таксама там бывае без дакументаў у розных станах. Таму у нас вялікі фокус зараз, безумоўна, каб дапамагчы тым людзям, якія зараз апынуліся ў Літве і ў Польшы, але і таксама каб дамагчыся, таму што першы раз такая вялікая колькасць людзей змагла застацца ўнутры краіны, але пры гэтым з вялікімі абмежаваннямі, пра якія таксама паведамляюць праваабаронцы. І тут таксама важна, каб все ж такі людзі маглі вярнуцца ў Беларусі, тыя, хто вызвалены былі да нармальнага жыцця. Пра гэта мы таксама размаўляем з нашымі партнёрамі, у тым ліку з Белым домом. То вось тады раз вы... Я вось якраз зараз мы тады вернемся да вынікаў, але раз вы ўжо закранулі вось гэтыя умовы вызваленых у Беларусі, так, сапраўды праваабаронцы паведамляюць, ружовыя касынкі, тэлеграм-канал паведамляе пра тое, што нібыта гэта 235 чалавек у Беларусі вызваленым нельга зарэгістраваць сім-карты, так, могуць змяшчаць у СІЗА падчас святаў, могуць назад вярнуць у калонію турму па любой правіне, нават калі і там алкагольнае ап'яненне, напрыклад, ну і не ўсім пашпарты далі на рукі. Вось. Дзеніс, вы нешта ўжо высвятлялі ў гэтым кірунку? Так, мы атрымоўваем інфармацыю таксама ад праваабаронцаў, ад людзей, які працуюць з гэтымі дадзенымі, і перадаем эту всю інфармацыю таксама, я ўпэўнены, што і праваабаронцы таксама гэта робяць нашым партнёрам. Але паколькі гэта досыць новая такая форма, тому што людзям сапраўды дазволілі як бы застацца ўнутры краіны, але пры гэтым з такімі абмежаваннямі зараз будзем глядзець, як бы ўсё ж такі зрабіць так, каб ўсё ж такі людзі маглі мець свае поўныя правы, аднавіцца і не быць як бы абмежаванымі ў сваіх свабодах, таму што гэта безумоўна важна. Але вяртаючыся да вашага пытання, да вынікаў, так. Бачна, што Лукашенко ўсё ж такі нервуецца, і тыя дзеянні, тыя саступкі, на якія ён ідзе, яны робяцца, безумоўна, з прычыны эканамічнага крызісу, яны робяцца з прычыны таго, што яму як паветра патрэбна гэты кантакт з адміністрацыяй ЗША, з прэзідэнтам Трампам, з ягонай камандай. Яму як паветра хочацца вярнуцца вось у гэту вялікую палітыку, стаць вялікім гульцом. І праз гэты ціск і гэтую нестачу і легітымнасці, і ўплыву ён робіць вось такія крокі. То бок я не бачу тут нейкай гуманнасці, з іншага боку мы не бачым абсалютна пакуль што нейкай змены сітуацыі ўнутры краіны поўнасцю, не бачым, каб мяняла сітуацыя ў дачыненні да вайны в Украіне, дапамога да Расіі толькі павялічваецца. Таму паглядзім. Мне здаецца, што ён зараз у такой пазіцыі, дзе ён ідзе на саступкі з цяжкасці і з такой складанасці ягонай сітуацыі. Ну, пра гэта казаў і Джон Кол. Так. Мне здаецца, тыя крокі, што без паспартоў людзей, што тыя, якія застаюцца внутры краіны, все адно як бы за імі ідзе такое назіранне, за імі пільнуюць, даглядаюць, не даюць поўнасцю аднавіцца правах. Это мне здаецца, ягоная такая форма таго, што ён робіць гэта пад такім ціскам, зрабіць все ж такі нейкія такія подласці, все адно, каб у яго няма жадання, мы не бачым пакуль што, каб у Лукашенко было жаданне зноў вярнуцца ў 2015-16 год, правесці нейкую мягкую лібералізацыю ці нешта такое. Мне здаецца, што тут зноў-такі ён спрабуе за вельмі невялікі, за вялікі кошт, за невялікі кошт з ягонага боку атрымаць вялікі кошт з боку партнёраў. Таму тут будзем глядзець, як будуць развівацца падзеі, канешне, будзем іх удзельнічаць, размаўляць з партнёрамі.
Вось, але такога сістэмнага нейкай змены пакуль што мы не назіраем. Ну, але пра гэта, прынамсі, здаецца, казаў Джон Кол на гэтай сустрэчы. Па-першае, ён заявіў, што гэта была жорсткая, што яны прыехалі з жорсткай пазіцыяй ЗША. І мне цікава вашае меркаванне, на чым мага палягаць менавіта гэтая жорсткасць, якія... Ну і пасля панаракаў по выніках ужо амерыканскім медыям Джон Кол пра тое, што мы вызваляем 10 чалавек, а яны арыштоўваюць яшчэ 10 чалавек. Ну і натуральна гэта гаворка пра сапраўды спыненне рэпрэсій, пра некую сістэмнасць у нашай краіне што да лібералізацыі. Вось давай тады пачнем хіба што ад этой жорсткай пазіцыі. Што гэта магла быць за жорсткая пазіцыя і вось у чым, наколькі ЗША маглі ціснуць менавіта на гэты аспект, каб рэпрэсіі спыніліся? Ну, па-першае, тое, што зрабіў спадар Кол, ягоная каманда, Крыс Сміт, это все ж таки велізарны гераічны паступак, за гэта вялікая ім падзяка. Вось, але гэты трэк, ён цягнецца, гуманітарны трэк, ужо больш за год. І амерыканскі бок, ён, безумоўна, не наіўны. Яны цудоўна ведаюць інфармацыю, ведаюць пра сітуацыю ўнутры краіны, атрымоўваюць інфармацыю, апдейты. Яны вельмі добра трымаюць руку на пульсе і разумеюць, як бы, вось пра гэтую дзверы, да, якія круцяцца, як у супермаркетах, когда аднаго запускаюць, в аднаго пускаюць, двух сажаюць. Пра гэта казаў раней таксама і генерал Келах пасля візіта, і у прыватных размовах заўжды, конечно, это падымалася. То бок тут ідэя ў тым, што Лукашенко, амерыканскі бок патрэбны больш, чым амерыканскі бок зацікаўлены ў Лукашенко. Але мы пакуль не можам сказаць, ці прасунуць амерыканцы спыненне рэпрэсій. Ну, гэта абсалютна гэта зараз стаіць ўжо адкрыта, да, эта інфармацыя, што і казаў пра гэта спадар Кол, што гэта знаходзіцца на стале размоваў. Так, што трэба нельга выпускаць людзей і сажаць новых, таму што гэта будзе такое замкнутае, казаў прэзідэнт Наўседа, замкнутае кола. Вось, і таму тут зразумела, што для амерыканцаў гэта вельмі важна, як бы, і спыніць рэпрэсіі і вызваліць палітзняволеных, таму што іначай гэта будзе такі зноў неспыннае кола. Таму паглядзім, як будзе весці сябе далей Лукашенко ў гэтым сэнсе, але у ЗША і ў развяза ўсіх ёсць інструменты для таго, каб Лукашенко гэта спыніў і каб рэпрэсіі не працягваліся. Денис, то давай пакуль тады закрыем вось гэты блок, звязаны з тым, што Менск даў ЗША. Што ЗША дало Менску? Вось Белпол выступіў з крытыкай рашэння ЗША. Маўляў, адмянілі санкцыі супраць банкаў, якія наўпрост удзельнічаюць у фінансаванні вайны ва ўкраіне. Нават удакладненне ёсць. Белінвест банк, з якога ЗША знялі санкцыі, крэдытуе вытворчасць снарадаў і мікрасхем для расійскага войска, паведамляюць у Белполе. Дэмакратычныя сілы, вы маеце ўплыў на змест перамоваў, вось, і на тое, што можа амерыканскі бок прапанаваць хоць нейкім чынам? Тое, што, зноў-такі, проста для фактуры, 80% амерыканскіх санкцый уведзены за парушэнне правоў чалавека, за парушэнне выбарах і так далее. 20 звязаны менавіта збольшага з вайной. І тут вельмі важна, каб нават тыя санкцыі, якія ёсць 80, яны не ўплывалі ні ў якім разе на ваенную сітуацыю, да, каб яны не былі скарыстаныя для таго, каб Расія мела больш інструментаў падтрымкі ў сваёй жудаснай вайне супраць Украіны. Таму, безумоўна, мы таксама это падкрэсліваем, размаўляем з амерыканскімі партнёрамі на гэты конт. То бок это, да, это ёсць в нашых размовах. Ну, вось якраз Вожык... Спадар Денис, выбачайце, я пераб'ю, бо так раз гледачы пытаюцца, Вожык пытаецца, але калі амерыканцы ведаюць, што да чаго, то чаму тады здымаюцца гэтыя санкцыі з Белінвестбанка, на вашу думку? Ну, тут пытанне таксама, як будзе імплементацыя, як будуць імплементавацца гэтыя санкцыі, наколькі яны реально будуць уплываць як бы ва ўсіх дэталях. То тут вельмі вялікае, самае галоўнае пытанне зараз, пасля вось гэтага паслаблення апошніх санкцый, як яны будуць імплементаваны і наколькі яны будуць, як бы, ну, разглядацца менавіта ў кантэксце таксама вайны. Апошняе пытанне, Денис. Так. Так, сёння у нас кароткая такая размова, бо яшчэ Кацярына Андрэева на чарзе, мусім час таксама пакінуць для яе. Ці ёсць, вось, калі казаць пра ту канкрэтна вялікую угоду паміж ЗША і Беларусю, гэта нешта кароткатэрміновае, вось у межах, там, пакуль не скончыцца вайсковы канфлікт ва ўкраіне, так, пакуль это вот не разбярыха у нашым рэгіёне. Ці ўсё-такі вы бачыце з боку ЗША нешта больш доўгатэрміновае датычна планаў, інтарэсаў нашай краіны?
Я думаю, што сам гуманітарны трэк і той факт, што ёсць спецпрадстаўнік Джон Кол па Беларусі, упершыню, калі ёсць такі прэзідэнцкі прадстаўнік па Беларусі, ён, безумоўна, адкрывае шмат магчымасцяў на будучыню для краіны, таму што ёсць фокус, ёсць наладкаваны трэк, ёсць як бы цяпер значна большае разуменне наогул Беларусі як краіны ва ўсіх яе як бы і добрых сэнсах і там дэмакратычных сілаў, але і таксама і рэжыму, да, пра які таксама казаў спадар Кол. Вось, таму тут я думаю, што гэта з пункту гледжання інстытуцыянальнага гэта добра, што ёсць такія так нагонт вялікай здзелкі, big deal. Таксама я бы пачакаў, паглядзеў, як гэта будзе імплементавана, таму што Лукашенка мае зноў-такі заўсёды гісторыю падмануць, як бы падкласці ката ў мяшку і не як бы даваць тое, што ён паабяцаў. Таму трэба назіраць, як гэта будзе зроблена, але, безумоўна, асноўная мэта, і пра якую казаў і спадар Кол, і прэзідэнт Трамп, это вызваліць всех палітзняволеных. І вось вельмі важна, каб людзі былі вызвалены, і новыя палітзняволеныя не з'яўляліся, і рэпрэсіі не працягваліся. Я думаю, што гэта першая мінімальная ўмова перад тым, як размаўляць пра нешта іншае.